Шановне господарство, тэрміновая навіна накаркалі. Лукашенко хоча правесці ў Беларусі Олимпиаду. Цитата: «Вядома, нам тяжко спаборнічаць з гігантамі, але, допустим, з украінцамі або расейцамі мы можам Олимпиаду правесці. Аб'екты пад алімпійскія гульні ў нас гатовыя. Цяпер нацыянальны футбольны стадыён пабудуем, і для водных відаў спорту застанецца футбол. Крыху». Цешыць гаспадарства ў гэтай сітуацыі толькі адно: усе сталіцы алімпійскіх гульняў распісаныя ажно да 2028 года, і ўсё ў нашых руках. Мы можам зрабіць так, што Лукашэнкі ўжо тады не будзе. Гэта суб'ектыўна. Белсаці мы пачынаем. Лукашенко ізноў хлусіць і ганьбіцца на ўвесь свет. У меня есть электрическая машина, знаешь ты, наверное, Тесла, я иногда ее тестирую. Маск подарил. Сам жа Ілон Маск гэтую заяву сёння зняпраўдзіў. Ці ты дарыў аўтамабіль прэзідэнту Беларусі Александру Лукашэнку? О, не! Ізноў хто-то ўрод. Але ж не можа гэтак нахабна хлусіць гарант беларускай стабільнасці. Ён заўжды за праўду. Мне кажется, врет Маск, потому что наш Александр Григорьевич врач не может. Всю жизнь крепко управляет страной и всегда говорит правду, поэтому тут, конечно, без вариантов. Никогда не врать? Николи. Не врать, не всех перетраханул, а сам не врать. Как сейчас принято говорить, хайпит. Ну, я так думаю, что это игра слов просто. Подарил, это значит, ну, выпустил, может быть, вот так я думаю. Видимо, не хватало машинок в детстве. Но есть ли смысл сходить в налоговую, узнать, как бы, подарили ему, заплатил он налог, не заплатил? Во-первых, я политикой не интересуюсь, это раз. Во-вторых, не знаю, зачем он хвастался, не хвастался, это два. В-третьих, зачем мне лезть туда, куда не нужно? Его давно уже к ответственности за все за все к ответственности надо, Александр Григорьевич, и все. Як жартуюць у інтэрнэце, Лукашэнку варта было б сказаць, што ўсю Беларусь ягонай сям'і падарыў Бог, бо ў Бога, прынамсі, няма твіттеру. Што ж, відаць, гэткім жа чынам Лукашэнку падарылі і майбэхі за мільёны долараў, і дарагія гадзіннікі, і верталёт Аўгуста Уэстланд. А свайго ў яго нічога няма. Ты вообще живешь на свете по доверенности. Чё сюда? Не трожь собачку. Машин на им жены, дач на мое имя, ничего у тебя нет. Ты голодранец. Только одевайтесь без выпендрежа. Вот это просто нормально. Не надо на этом заморачиваться. Лукашенко б і сам быў гатовы без выпендрожа ездзіць на працу на ровары ды не замарочвацца наконт картежаў і перакрытых дарог. Ну, сам испортил Зеленский. Президент Украины Володя Зеленский, он когда его избрали, сказал: я буду на велосипеде ездить. И я отказался от этой идеи, потому что сразу параллель проведу. Што, праўда, раней ад Маска гучала крыху інакш. Если вы хотите сказать, что ваш президент должен ходить пешком или на велосипеде ездить, тоже нормально. Вы знаете, у меня не заржавеет, я могу сесть на велосипед и поехать, не вопрос. Ну, просто за вас стыдно будет и обидно. А вось за што дакладна не сорамна, гэта за IT-сферу, якую Лукашенко стварыў у Беларусі з нуля. В этой IT-сфере я ее создавал с нуля в Беларуси и хорошо ее знаю. Крыху гістарычнай даведкі. В интернет вообще опасно детей пускать. Даже нам, взрослым людям, опасно туда заходить. Это ужасные вещи. Не дай бог, ядерная ракета выскочит и полетит от этих компьютерных технологий. Я-то и к компьютеру не подхожу. Я так свободно говорю по вопросу интернета, потому что никто из вас меня не упрекнет, что мы хоть в чем-то ограничили интернет в Беларуси. Хто дакладна не папракне, дык гэта апазіцыйны сайт Харты-97, які ўжо больш як год заблакаваны ў Беларусі. Блогеры ды незалежныя журналісты, якія ўвесь час зазнаюць ціск, дарэчы, таксама не маюць прэтэнзіяў. Лукашенко вылучыў грошы на кансервацыю касцёла ў Мсціславе і замку ў Гальшанах, падарыў берасцейцам радзівілаўскую біблію, якую выкупілі мясцовыя прадпрымальнікі, а кожнаму першакласніку ад імя Лукашэнкі дасталася кніжка пра Беларусь. Сколько маза крутит. Электромобілі, то ще жесть. Афіцыйна, паводле дэкларацыі, заробак Лукашэнкі складаў у перадвыбарным годзе 4,5 тысячы долараў. Відавочна, гаворка або пра ўтойванне даходаў, або пра няплату падаткаў у асабліва буйным памеры. І крыху важнай агітацыі. Мінскі гарвыканкам не дазволіў прадпрымальнікам ставіць шапікі з дробным гандлем на прыпынках транспарту, як гэта дазволілі табакеркам. Бо чыноўнікі мяркуюць, што табакеркі дапамогуць знізіць спажыванне тытуню. А гаспадару табакерак далі ўчастак на Менскім моры пад будаўніцтва сямейнай сядзібы. Помогите олигархам вить родовые гнезда. Покупайте сигареты в табакерках. Савет міністраў скарэктаваў комплекс захадаў для павелічэння спажывання электраэнергіі до 2025 года. Помогите стране выполнить план. Открывайте форточки зимой, покупайте лампы накаливания и спите с включенным светом.
Беларус у вадалазным касцюме спрабаваў мінуць мяжу з Латвіяй па дне ракі. Но тут снизу постучали. Праз адсутнасць каналізацыі ў 3 з 5 глыбоцкіх азёраў нельга было купацца. І вось нарэшце каналізацыю дабудавалі, але купацца па-ранейшаму нельга. Чаму, з чым гэта звязана? Зміцер Лупач правёў расследаванне. Некалькі гадоў таму горад атрымаў больш за 8 мільёнаў долараў крэдыту і пачалі прыкладацца трубы. Часам іх клалі вельмі глыбока, бо это глыбокая, рэльеф складаны. Але гараджане сумняюцца, што каналізацыя працуе як след. Ну, а яна сделана до конца, канализаторная не. Вада ў азёрах і рэчцы Бярозаўцы, што злучае 3 глыбоцкія азёры, ўсё яшчэ брудная. Пра гэта папярэджваюць і таблічкі, хоць іх можна было і не вешаць. І так бачна. Кто знает, может чище троху стало, а может и не. Все равно же в бане отходы идут. Неправда, это озеро вообще запрещено купаться и нельзя. Можно подхватить какую там заразу какую-то. Потому что вельми разно зараз, поэтому нельзя купаться, зеленая вода. Дык чаму ж нельга купацца ў глыбоцкіх азёрах? Можа, каналізацыю зрабілі неяк належыць, а можа, грошы крэдытныя раскралі? Бо ходзяць чуткі, што працы выконвала прыватная віцебская фірма, якая мае нейкія сувязі з Уладзімірам Андрэйчынкам, другім чалавекам у краіне. Але хлусяць, відаць, бо ён толькі што і робіць, што дбае пра наш рэгіён. При любой нашей встрече он всегда спрашивал, а осталось ли что-нибудь городскому поселку Подсвиля с бюджета? У нас положен новый асфальт на центральной нашей улице. А яшчэ паводле чыноўнікаў дэпутат рамантуе дамы, набывае трактары і будуе дзіцячыя садкі. Як можна было падумаць дрэннае пра чалавека? Са слоў начальніка аховы прыроды Александра Казака, возера Кагальнае за апошнія 2 гады зрабілася значна чысцейшае, а што да купання, то варта крыху яшчэ пачакаць. Я уверен, что Кагальное там через определенный период времени оно восстановится, а Березовка тем более. Рычка она проточная, она восстановится 100%. Ягонны аптымізм падзяляюць і гараджане. Конечно, было 2 пальца мазута. Если брать чистое озеро, то можно будет купаться. Вопрос сложный. Тростники вот эти, наверное, если может убрать, которые еще больше застаивается вода. Я думаю, что можно будет. Только задаться целью и поработать над этим. Коли хтось щось зробить, то да, можна. Пабачыць, як у глыбоцкіх азёрах купаюцца людзі, было марою тагачаснага кіраўніка глыбока Олега Морхата. Відаць, і пляж на Беразвецкім возеры для гэтага рыхтавалі. Шмат хто думае, навошта сюды возяць жвір, калі яго змывае ў возера? А гэта будуецца пляж. Калі ж жвір сыпаць адразу ў возера, то туды трапяць і буйныя каменчыкі, на якіх будзе мулка ляжаць. А так, пакуль возера ачысціцца, і пляж будзе гатовы. І мог тады кіраўнік раёну загадаць гараджанам пачаць купацца ў возеры і адчуць сябе так, як 1000 гадоў таму кіеўскі князь Уладзімір, бо нават крыж непадалёк ён паспеў усталяваць. Праўда, ажыццяўленню мары Олега Морхата перашкодзіў сам Лукашенка, калі прызначыў глыбоцкі раён новага кіраўніка. Можа, ён стане тым хтосьці, хто штосьці зробіць для чысціні глыбоцкіх азёр. Зміцер Лупач, суб'ектыў Белсат. А ці ведалі вы, што сёння, аказваецца, свята? 17 гадоў Беларускаму рэспубліканскаму саюзу моладзі. Вельмі патрэбная і карысная арганізацыя, і, канешне ж, яны запісалі з гэтай нагоды крэатыўны ролік. Паспрабуйце ацэніць самыя запісаны ён на дамафон ці на калькулятар, як гадаюць інтэрнаўты. Ды чаму, уласна, у моладзевай арганізацыі ніводнага маладога твару? Гэта быў суб'ектыў на Белсаце. Сустрэнемся праз тыдзень. До совершеннолетия всего остался год, поэтому с праздником, здоровья, счастья, благополучия. И через год можно будет уже поздравить и по-взрослому. Удачи всем! Дорогой мой любимый Союз, поздравляю тебя с днем рождения. Желаю быть всегда первым, самым лучшим и всегда с оптимизмом смотреть в будущее. Молодежь, привет! Креативных проектов и хороших идей.